Прывітанне, паважаныя слухачы Еўрарадыё, студыі працуе Марыя Вайтовіч. Сёння я падумала, што хопіць, напэўна, ўжо дрэнных навінаў, трэба трошкі ад іх адцягвацца, пераключацца на нешта добрае, каб быць мацнейшымі. Зараз такі складаны для ўсіх для нас перыяд. Таму сёння будзем размаўляць пра такую штуку, як фрыдайвінг. Як фрыдайвінг адцягвае беларусаў ад надзённага дна і дапамагае пазнаваць глыбіню. У нас сёння госці ў студыі, гэта Мікалай Спірын. Прывітанне, Мікалай. Добрый день, Мария. Вось уже некалькі гадоў ён узначальвае беларускую асацыяцыю фрыдайвінга і дапамагае людзям пазнаваць глыбіню ў клубе «Энергія глыбіні». Вось, і таксама у нас другі госць, гэта падарожнік і кіраўнік мінскага марскога клуба «Дарога да мора» Цімафей Атрошченко. Прывітанне. Прывітанне. Цімафей таксама навучае таму ж майстэрству людзей, якія жыць не могуць без мора, без прыгод. У студзені ён адкрывае свой новы курс фрыдайвінг для яхтсменаў. Вось, сёння пра гэта ўсё будзем размаўляць, што такое фрыдайвінг, увогуле, навошта ён нам, беларусам, людзям, якія жывуць у краіны, дзе няма такога сапраўднага мора. Але ж можна паспрачацца, мінская таксама сапраўдная, нашая. Я нагадаю, што наш жывы эфір можна глядзець ва ўсіх сацыяльных сетках Еўрарадыё, гэта ў Фейсбуку, Аднакласніках, Кантакце. Таксама сачыце за нашымі навінамі, за нашым стрымам на афіцыйнай старонцы euradio.pl. Мы тады пачынаем. Я, напэўна, адразу скажу, што пра фрыдайвінг можна сказаць так, што гэта пагружэнне пад воду, затрымкай дыхання. Можна казаць, што гэта вельмі такая доўгая, такая даўняя форма падводнага плавання, але ж я думаю, што у хлопцаў будзе свая нейкая версія, увогуле, як яны заняліся гэтай справай. Мікалай, я ведаю, што вы ўвогуле прайшлі вельмі такі доўгі шлях. Спачатку працавалі там 20 гадоў у банку, наколькі я чытала пра вас, так? Чаму фрыдайвінг і што гэта для вас? Як вы прыйшлі до такого ўжо прафесійнага занятка, як гэта стало вашей працей? Вода все время присутствовала в моей жизни, как-то так или иначе. Это плавание, хождение под парусом, ныряние с аквалангом. И вот какое-то время назад я попробовал новый вариант увлечения – это ныряние на задержке дыхания. И на самом деле это новое увлечение настолько захватило меня, что на какое-то время всем остальным знакомствам с морем не оставалось места. Я физически не смог заставить себя надеть акваланг на себя уже последние 6 лет. А вось асацыяцыя фрыдайвінга ў Беларусі, так? Гэта ўвогуле што? Фрыдайвінг – гэта спорт, гэта, распавядзіце для тых, хто ўвогуле не ў курсе, не ведае, што гэта такое. Да, фридайвинг, вы правильно сказали, это любое погружение под воду на задержке дыхания. История фридайвинга, она такая очень давняя. Ловцы жемчуга, охотники за морскими животными, они уже тысячелетиями ныряют под воду. И так же, как и тысячелетия назад, так же и сейчас, да, ныряют, добывают каких-то млекопитающих или какие-то красоты, достают на поверхность. Сегодня фридайвинг для большинства людей это возможность активного отдыха. Возможность путешествовать в новые места, погружаться под воду, становиться под водой не гостем, а полноправным участником какой-то морской жизни, не бурлить пузырями из регулятора акваланга, да, а подплывать к животным на расстояние близкого контакта. Это вот такое вот развлечение, отдых, интересное знакомство с морским миром. И для многих людей фридайвинг становится фитнесом, возможностью поддерживать себя в очень хорошей физической форме, развивать свои возможности. Вот. Ну и для небольшого такого пласта людей фридайвинг – это спорт. Да? И это действительно серьезный спорт с возможностью показать все, что ты можешь. Где-то проверить, отодвинуть границы своих возможностей, надолго лечь в неподвижное положение, задержать дыхание, или проплыть очень далеко на одном вдохе, или погрузиться очень глубоко в морские пучины тоже на одном вдохе. И результаты на сегодняшний день просто поражающие. Про гэта мы яшчэ паразмаўляем, не будзем адразу пра ўсё. Цімафей, як прыйшоў да фридайвінгу ты?
Ну, мне была очень интересна эта тема, потому что я по сфере своей деятельности много времени проводил в море, и фридайвинг для меня был дополнительной степенью свободы, то есть дополнительная возможность. Фридайвинг хорош тем, что он не требует какого-то дополнительного оборудования. Это навык или там праздник, который всегда с тобой. То есть ты в любом месте можешь погрузиться, имея просто навык, скилл, который у тебя есть, и там цели, там применение очень широкое его как бы на практике, да, в яхтинге непосредственно от каких-то минимальных технических работ до просто рекреационной такой вот составляющей. Да, я очень люблю воду, я часто там ухожу плавать там, на несколько часов, и когда у тебя есть такой навык, ты можешь позволить себе больше. И я увидел объявление, то есть я пришел на курс к Николаю, я обучался у Николая, и это очень сильно мне помогло дальше, как бы, ну, то есть, в моей обычной деятельности, да, то есть я там, наверное, позже там в интервью расскажу, как бы, про то, где его применял, каким образом, то есть, ну, вот, проходил курсы под руководством в клубе «Энергия глубины». Ну, у нас такая сёння будзе два героі. Адзін будзе, напэўна, больш распавядаць такога рамантычнага марскога боку. Гэта Тимофей. Тимофей, у кольких краінах ты побывал за свое жыццё? Очень сложно посчитать, я думаю, что больше 40 там, ну, то есть достаточно много. Супер. І вось Мікалай, які якраз мы працягнем зараз размову наконт федэрацыі, наконт вось фридайвінг як спорт. Працягваем. Хорошо. Да, федерация – это как раз для поддержки и возможности развития фридайверов-спортсменов. Да, в Беларуси. Мы ее создавали именно для этого. Гораздо проще общаться с какими-то официальными учреждениями, с теми же бассейнами, либо с руководителями местной власти, когда есть объединение людей. Это не просто инструктор фридайвинга или клуб фридайвинга, а есть вот такое общественное объединение Белорусская федерация фридайвинга. И действительно люди идут навстречу, помогают развитию фридайвинга. Мы уже несколько лет подряд, в этом году это 4-й год, подряд проводим чемпионат Беларуси. Мы каждый год проводим 2-3 клубных небольших соревнования и находим поддержку в этих вопросах. Вот именно с этой целью мы и создавали Белорусскую федерацию. А колькі людзей зараз вось уваходзіць у федэрацыю? В федерации сейчас чуть больше 100 человек. Это люди, кто с большего активно занимается фридайвингом именно как спортом. И гораздо больше людей, для кого фридайвинг – это какая-то возможность получить удовольствие, впечатление, либо поддерживать здоровье. Я памятаю, што ў адным інтэрв'ю выданню пра бізнес вы казалі, што ўвогуле як вы развівалі гэты бізнес, так, у Беларусі, ну, скажем так, назовем яго ўсё ж такі бізнес таксама, так. І вы казалі, што адно, што у вас не атрымліваецца дасканала, так, рабіць, гэта падтрымліваць менавіта гэтае, вось, каб людзі былі доўга ў гэтай федэрацыі, каб у іх было нейкае захапленне, так, ну, нешта накшталт гэтага. Ці змянілася нешта за гэты, там, здаецца, 2 гады таму было гэта інтэрв'ю? Ці мяняецца настрой беларусаў, і ці больш беларусаў павярнуліся ў бок фридайвингу? С каждым годом фридайверов в Беларуси становится больше и больше. Мне сейчас сложно вспомнить, какие точно нюансы были в том интервью для ProBusiness. Наверное, речь шла о том, что есть какой-то горизонт увлечения фридайвингом. Когда человек приходит, получает какой-то вау-эффект, потом занимается какое-то время для удовольствия, для самочувствия. В большинстве случаев пробует свои силы в фридайвинге как спорте. И небольшая доля людей, кому действительно это важно, мотивированных на такой большой результат, она остается в спорте. А основная масса людей, все-таки попробовав спорт, переходит обратно в рекреационный фридайвинг, либо такой кондиционный для развития собственных способностей. И вот таких людей, остающихся в спорте, их всегда немного, но их становится с каждым годом тоже больше. И результаты растут. Мы догоняем мировые результаты. Мы очень поздно присоединились к этому движению, но семимильными шагами движемся к мировым рекордам. Ну, супер. Але ж я разумею, што ўсё роўна людзі, якія займаюцца, ну, абралі такі вось від спорту, так, яны ўсё ж такі, ну, не ведаю, ну, не могуць сказаць, што яны не любяць мора.
ці акіяны, ці нешта такое. Але ўсё ж такі ў Беларусі свайго мора няма. Ну, краіна балот, рэчак, азёраў, гэтак далей, так? Вось, Тимофей, што на гэта можаш сказаць ты? Ну, па-першае, мора ўсё ж такі блізка, да, там, гледзячы на сітуацыю зараз з каранавірусам, раней, так, зараз трошкі цяжэй, але раней заўжды можна было кудысьці выехаць, кудысьці з'ездзіць, там, літаральна там 400 кіламетраў ад нас Балтыка, летают лоукосты там во все краіны, і, ну, у наш клуб там кожны год выбіраўся там 5-10 экспедыцый, стандартна у нас было. І... А ты трошки распавядзі пра клуб, таму што, напэўна, не ўсе ведаюць, вось, мінскі клуб «Дарога до мора» – гэта задзіночанне людзей, закаханых у мора, которые любяць мора, которые ходзяць под парусам, которые падарожнічаюць на яхтах. Мы ладзім экспедыцыі, ладзім паходы, ладзім летнікі, ладзім трэніроўкі, заняткі, ладзім розныя курсы. Ну, у тым ліку зараз вось мы сумесна з Нікалаем распрацавалі курс фрідайвінг для яхтсменаў. Гэта не пра спорт больш, гэта пра менавіта выкарыстанне яго у фрідайвінгу у акалічнасцях менавіта марскога падарожжа. Там з рознымі абсалютна там мэтамі, там пачынаючы ад адпачынку, просто калі там ты стаіш у прыгожым месцы і у цябе там наваколле фантастычнае, чысцейшая вода і прыродныя рыфы, можна просто пайсці з сябрамі, пайсці паныряць на гэты рыфы, паглядзець там на жывёлу, которые там на рыбы, малюскі, каралы. Гэта ўсё вельмі прыгожа. Гэта, ну, дадае такога эфекту, который, ну, робіць падарожжа тым, што мы любім. А, там. Ось, і, ну, а зараз я працягваю займацца фрідайвінгам, дакладней вярнуўся да занятку фрідайвінгам, і зараз для мяне гэта можа быць, гэта носіць такую функцыю, як Нікалай казаў, падтрымка менавіта фізічнага стану. І да таго ж Нікалай упусціў вельмі важную частку, вельмі важны складнік фрідайвінгу. Гэта праца з уласнымі эмоцыямі, праца з гэта медыцыйны складнік фрідайвінгу, калі для таго, каб знаходзіцца доўга пад вадой, цябе вельмі трэба кантраляваць свой стан, кантраляваць свае думкі. І гэта, ну, таксама такая практыка вельмі моцная, которая дапамагае у сённяшніх складаных рэаліях трымаць галаву ў парадку і трымацца самому. Таму мора ці ёсць оно, ці няма, гэта, ну, яго сёння няма, таму што граніцы закрыты, межы закрыты, але заўтра оно будзе. Дарэчы, а можаш узгадаць пра нейкае сваё самае такое неверагоднае пагружэнне? Каго ты бачыў, што можна пабачыць, калі доўга можаш знаходзіцца пад вадою і трымаць сабе вось у добрым стане? Пагружэнняў, ну, кожнае вельмі прыемнае, вельмі памятнае узгадаць. Ну, я памятаю вельмі добра начныя пагружэнні з ліхтарамі на каралавых рыфах у марскім запаведніку ў Таіландзе, там падчас луннага затмення. Гэта просто было вельмі прыгожа, калі ты уначы з ліхтаром выходзіш там на 15-20 метраў глыбіні і можаш назіраць просто там тое, што адбываецца, тое, што звычайна скрыта, там ты ніколі бы гэтага не пабачыў. І, ну, але, напэўна, трэба быць вельмі добра падрыхтаваным да такога вось пагружэння, калі менавіта ўначы там. Гэта пытанне, канешне, упэўненасці ў сабе. Нікалай мне за гэта, напэўна, не пахваліць за такія рэчы. Ось. Але понятно, што, ну, ты кантралюеш гэту сітуацыю, там трэба ведаць і пра сваю падрыхтоўку і сачыць за бяспекай. Але доля такога авантурызму, канешне, прысутнічае, і трэба уважліва на гэтым сачыць, глядзець. Мікалай, а я ведаю, што вы таксама пагружаліся ў каралы, скажам так, і гэта, напэўна, было вашае першае такое паглыбленне. Гэта было ў Егіпце, калі я не памыляюся. Памятаеце, вось, як было у вас у першы раз? Да, в первый раз я еще не погружался на задержке дыхания. Я нырял тогда с аквалангом и всплывал с глубины, например, метров 40 примерно. И увидел существ абсолютно фантастических, без аквалангов, с длинными ластами, напоминающими такую человека-амфибию. Медленно, величаво, спокойно уходящих туда вот в глубину, в синеву. И они там и растворились. И я понимаю, что
боже мой, неужели люди могут, вот они ныряют где-то на глубины там 70, 80, 100 метров, возможно ли такое? Вот тогда это так очень зацепило, да, осталось у меня в сердце, и потом, как только возможность такая нырять на задержке дыхания появилась, я сразу ей воспользовался. И вот первая моя заграничная поездка к морю, она как раз состоялась туда же, в Египет, в тот же Блюхол, вот эту волшебную голубую дыру, и я там уже понырял, увидел и кораллы, и рыб красивых, и много чего. І своїх людей, напевно, тих самих амфібій. Конечно, да. Это все проходило вот в сообществе таких же людей-амфибий. А так, самые интересные впечатления вообще подводных погружений, наверное, это какая-то нырялка с крупными большими рыбами, да, либо с большими существами подводными. Вот с китовой акулой, например. Мы в 2020 году организовывали поездку на Шри-Ланку для ныряния с настоящими китами. К сожалению, коронавирус внес коррективы в наши планы, и мы отложили эту поездку на 2021 год. Надеемся, что в марте-апреле мы все-таки организуем все это дело и поедем к нашим любимым китам, полосатикам, понырять с ними, побыть рядом с ними, если они, конечно, позволят нам это сделать. Супер просто. Вось сябры, вы разумееце, што мы можам, не ведаю, прыйсці ў дэльфінары, там, ну, гэта ўсё ў нейкім памяшканні, там розныя кропкі погляду ёсць увогуле на ўсе гэта такія, ўсё ж такі гэта такі жывёльны свет, так, а тут менавіта дзікая прырода, так, і можна проста сваімі вачыма гэта ўсё. Гэта, дарэчы, небяспечна, ці ўсё ж такі? Погружение с морскими животными? Ну, например, вось вы кажете про акул. Опасность акул, она сильно преувеличена. Существует буквально несколько видов акул, которые, в принципе, могут напасть на человека. И нужно очень спровоцировать акулу для того, чтобы она повела себя таким образом. У вас больше вероятности выйти вот сегодня из офиса Еврорадио, да, и встретиться с автомобилем, закончить так свою жизнь, чем встретиться с агрессивной акулой в море. Это не страшно. Хочу сказать, что по статистике от нападения коров людей погибает в мире больше. Ясно. Так что... Я літаральна недавно сустрэла такога нашага шоумена і вандроўніка таксама Владимира Максимкова, які мне таксама распавядаў пра свае падарожжы, прыгоды, і ён літаральна тое самае казаў і пра львоў, і пра акул, казаў, што ну, калі ты не чапаеш, то калі яны сытыя, калі там усё, ну, усё побольш, збольшага ўсё нармалёва, так? А на якую максимальную глубину вы сами поглублялись? Ну, в мире фридайвинга те глубины, на которые я хожу, они небольшие, да, относительно небольшие, это около 30 метров. Да. Мировой рекорд на сегодняшний день в таком спортивном фридайвинге составляет 130 метров, например, для сравнения. Вот. Это если сравнивать себя с мировыми грандами. Но вообще 30 метров – это высота 9-этажного дома. Да. Это нужно опуститься вниз с верхушки дома и подняться наверх на одном вдохе. Вот когда сравниваешь с чем-нибудь таким знакомым, привычным, то уже масштабы впечатляют. 30 метров. 30 метров. И вы так поглублялись? Да. Угу. А при гэтым ёсць нейкая там аквалангі, нічога няма? Нет, конечно, мы погружаемся только на одном вдохе. Такого же не может быть, я думаю. Да, туда же можно нырять с аквалангами, но это две абсолютно разные активности, удовольствия. Да. Акваланги отдельно, фридайвинг отдельно. Угу. Супер, а ты? Ну, моя глубина 20 метров засечена, то, что было... Але, ну, на самом деле, это все працует без аквалангаў. Справа тым, что чалавека ўсіх гэтыя навыкі яны ёсць ад нараджэння. Там нават на генетычнай памяці да нараджэння мы жывем у водным асяроддзі. І нашыя продкі калісьці выйшлі з вады, і ў чалавека захаваныя ўсе механізмы для знаходжання ў воднай средзе. Самае складанае гэта прабіцца праз верхнія некалькі метраў. Далей прырода пачынае працаваць на цябе. У тебе повышается тиск воды, у тебя повышается концентрация кислорода. И чем глубее ты уходишь, тем простее тебе там знаходиться. Угу. Я памятаю, што ну, я таксама ўсё дзяцінства, ўсё жыццё кожны год была на моры, так, і мы з сястрой, калі яна яшчэ вучыла мяне плаваць, мы з ёй ну, гулялі
хто даўжэй, ну, большы час, так, прытрымаецца менавіта пры плыве пад вадою, так. Як мага далей, як мага доўга, я памятаю, там, 2 хвіліны ў кагосьці атрымлівалася яшчэ. Фрідайвер. Дзелкі такія, ну, яшчэ былі так. Вось, а як з гэтым у вас, напрыклад? Як доўга вы можаце знаходзіцца под водой и не дыхать? Ну, я могу не дышать около 6 минут. Такой результат. Он, ну, тоже, опять же, в мировых рейтингах, да, это нечто очень среднее. Человек может не дышать 11 минут 35 секунд. Вот максимальный результат такой. Честный спортивный результат на сегодняшний день. Потому что 6 минут — это относительно немного. Вот. Ну, хотя с чем сравнивать? Да? Средний человек, который приходит к нам на обучение в клуб, он может задержать дыхание на 30-40 секунд. И после того, когда мы учим человека, как расслабиться, да, как успокоиться, вот то, о чем говорил Тимофей, да, надо абстрагироваться от каких-то внешних мыслей, избежать внутренней суеты, внутреннего диалога, успокоиться, прийти к состоянию здесь и сейчас, такого вот контакта с собой. И после обучения всем этим навыкам средний результат у мужчин около 3 минут. То есть на 3 минуты человек может задержать дыхание после 2 недель обучения. А ты? Ну, мне нечем похвастаться в этом плане. То есть, там 2-3 минуты. Я думаю, что это мой показатель. Хотя я давно не замерял. А Есть смысл попробовать, да, снова. Залежыць, дарэчы, вось, напрыклад, колькі ты можаш пратрымацца пад вадой, ад таго, ці ёсць у цябе звычкі нейкія шкодныя, ці няма? Конечно, да. Большинство людей, занимающихся фридайвингом, бросают курить. Даже если человек приходил там, с сигаретой в руках, если он регулярно занимается фридайвингом, его тело само ему подсказывает, что не надо это делать. Да? Тебе будет лучше, если ты бросишь эту привычку. Да, есть многие другие вещи, которые тоже сказываются на результатах. Алкоголь, потребление там, кофеина, чая, кофе, да, большое количество сахара — это то, что снижает наши возможности. Мне вось цікава, як, напрыклад, фридайвінг можа дапамагчы. Можа вы, ну, гэта для нас усіх новы вопыт, напэўна, гэты каранавірус, так, але калі я прахварэла, я адчула, што я па-іншаму стала дыхаць. Ну, то бок я хварэла вельмі, ну, больш-менш лёгка, не вельмі цяжкая была такая форма, але ж пасля гэта былі нейкія такія нагрузкі на сэрца, так, гэта трошкі было цяжка хадзіць у масках. Ці дапамагае, напрыклад, фридайвінг нешта усталёўваць у сабе менавіта з дыханнем? Очень хороший вопрос, спасибо. Когда эпидемия коронавируса только начиналась, эпидемия фридайвинга. Да, эпидемия фридайвинга в Беларуси, да, надеюсь, такого начнется. У нас будет еще больше, так. Да. Когда коронавирус только приходил в нашу жизнь, мы собрались клубом и обсуждали, имеем ли мы право продолжать занятия фридайвингом в это время. Потому что в любом случае это какой-то контакт людей в бассейне, пускай и не такой плотный, тесный, но все равно дополнительный риск. И пришли к тому, что плюсов от занятий фридайвингом в это время будет гораздо больше, чем потенциального риска. Потому что фридайвинг помогает нам тренировать нашу дыхательную систему, сердечно-сосудистую систему, увеличивает, поддерживает наш иммунитет. Это то, что позволяет человеку либо избежать заболевания коронавирусом, либо проскочить его вот так в легкой форме, если все-таки инфекция зацепила. И решили сохранять наши занятия. И действительно, занятие фридайвингом — это дыхание, это способность сделать глубокий вдох, глубокий выдох. То, что помогает нам поддерживать себя в очень хорошем состоянии и заболевать гораздо реже, чем обычный человек. Угу. И калі ты умеешь, дарэчы, добра дыхаць, то і калі ты бегаеш ва ўсю моц, ганяеш па краіне, як зараз часам трэба, то гэта таксама моцны такі вось, ну, добры момант. Мікалай, ўсё ж такі вернемся, напэўна, да рэкордаў, так? А якія увогуле, напрыклад, мне здаецца, калі федэрацыя, гэта нейкі такі клуб, гэта не толькі ж вось беларуская, то бок гэта ўсё ёсць па ўсяму свету, так? Да. Наколькі я разумею. І сябры па ўсяму свету. То бок гэта дапамагае яшчэ знаёміцца з аднадумцамі, дзесьці там сустракацца, магчыма, там у нейкіх прыгожых краінах.
Што распавядаюць, не ведаю, было нешта такое неверагоднае, што вам распавядалі, што вас здзівіла, напрыклад, нейкі спартсмен, нехта там, ну, вось, такое, что вы думали, вось бы мне таксама так уметь. Да, действительно, наша федерация это не просто какая-то единица, а мы сейчас являемся частью международной такой ассоциации развития фридайвинга AIDA International. У нас есть статус AIDA Беларусь, то есть мы представители AIDA в Беларуси. И вот эти контакты со спортсменами со всего мира, они постоянно происходят, встречаемся где-то на соревнованиях, либо в интересных местах, куда приезжаем нырять. Конечно, фридайверские рассказы, байки, разговоры — это такая неотъемлемая часть нашей жизни. Отдельный жанр. Отдельно. Да, я уверен, что яхтенные байки, они тоже существуют, там целый мир, целый пласт таких рассказов. И здесь, конечно, каждый с удовольствием рассказывает, вот, а я там нырял с тем-то, да, вот видел таких-то животных под водой, да, а видели ли вы там дюгоний, а я китовую акулу увидал, да, а я с такой-то акулой нырял, да, а мы вот выезжаем к китам. Да, в этом году. Смотрите, какие классные фотографии. Вот. Да даже просто если человек рассказывает про какие-то соревнования, как это происходило, как он готовился, какие результаты были, для нас это безумно интересно. Ну, цікавая справа такая, сябры, так, атрымоўваецца, калі ты займаешься, вось так прыходзіш, займаешься фридайвингом, няма настрою, прыйшоў у мінскі нейкі там бассейн, так, я так разумею, гэта фрыстайл, так, дзе вы занимаетесь? Да, в Минске мы занимаемся в нескольких бассейнах. Вот основная база у нас в спорткомплексе «Фристайл». В бассейне университета физкультуры есть замечательный глубокий бассейн. И иногда тренировки у нас проходят в доме гребли. То есть таких бассейнов, где хорошо заниматься фридайвингом, не так и много. Но хорошо, что руководство бассейнов идет навстречу и выделяет нам это время для занятий. Вот. А так в Беларуси море, конечно, у нас очень условное, оно не глубокое, и нырять там нам не очень интересно. Но в Беларуси есть классные озера. Раз все-таки Беларусь страна озер, то озера мы используем в этом плане. И в летнее время, вот конец весны, лето, начало осени, с удовольствием ныряем в озерах. У нас глубина до 53 метров в Беларуси есть. И вот через 3-4 дня мы собираемся ехать в Витебскую область, нырять под лед. Там нас уже глубина не так интересует, да, это особое удовольствие нырнуть в холодную воду, проплыть подо льдом, видеть солнце, которое там приветствует тебя с поверхности. Вот там свое удовольствие. Атрымоўваецца, што просто меняется позірк на увогуле від адпачынку, так? То бок не просто куда я поеду летом, так, там, ну, глядишь, там не была, а тут уже цікава менавіта, калі ёсць клуб, калі ёсць, я да чаго казала наконт того, што ты ходзіш у Мінску, ты займаешься любімай справай увесь год, у незалежнасці ад надвор'я, ад настрою, здаецца, ўсё ж такі настрой толькі палепшаецца у такіх вось умовах, ну, калі можна, я не ведаю, займацца тым самым, так. Што хацела яшчэ, так, калі глядзіш кіно, увогуле здаецца, што ўсё так проста, так, ну, яны так прыгожа плывуць, гэтыя амфібіі, чалавек-амфібія, так, але ж ўсё ж такі, якія бываюць складанасці, так, вось як праходзяць заняткі, я думаю, тут Тимофей, дарэчы, распавядзе, ён хадзіў на заняткі да Нікалая, як праходзяць заняткі, што трэба? Вся эта гісторыя з фридайвінгам, яна палягае на тым, што фактычна людзей не вучаць нічаму новаму, акрамя таго, што ім нагадваюць тое, што яны ўжо ўмеюць. Тое, што патрэбна для развіцця навыкаў знаходжання пад вадой, яно ўжо закладзена ў чалавеке. Як казаў Нікалай, што сярэдняе дасягненне пасля 2 тыдняў курса, затрымка дыхання ў чалавека, яна можа ўзрастаць там 5-6 разоў. Калі б гэтага ў нас не было, натрэніраваць гэта немагчыма. Ну, можаце уявіць сабе, калі чалавек прыходзіць у трэнажорны зал спартыўны, ён можа падняць штангу 50 кг, а праз 2 тыдні ён можа падняць штангу 300 кг. Так не бывае. Просто трэніроўкі і веды, которые даюцца на гэтых занятках, яны дапамагаюць адкрыць тое, што ў нас ужо закладзена. І просто разгрузіць сазнанне, выкарыстаць тыя механізмы, которые ў нас ужо ёсць. Менавіта выкарыстанне вось гэтых рэчаў, яно дазваляе дасягаць такіх результатаў, такіх вынікаў. Ну, просто уявіць сабе, чалавек можа пагрузіцца без ахвалангу на адным вдохе на глыбіню 130 метраў.
ну, гэта неверагодна, калі вось Николай прыводзіў там 9-павярховы дом 30 метров, ну, то гэта там 4 там з нечым там вось 9-этажных дома, поставленных один на один, и гэта все там по лесвіцы ты не зойдзеш на адным дахе, гэта трэба там пагрузіцца ў глыбіню, яшчэ всплыць адтуль. Гэта все закладзена ў нас. Чалавек калісьці быў воднай жывёлай там па тэорыі Дарвіна, і гэты механізм яны захаваныя ў нас, як я кажу, што трэба толькі ўзгадаць. А якія якасці ўвогуле выпрацоўваюцца, калі займаешся фрідайвінгам? Напрыклад, я так разумею, што ўсё ж таки нехта страхуе, так? Ці... Конечно. Да, а самый основной аспект в фридайвинге, которому мы учим, это безопасность. Да? Вот Тимофей сказал, что вот мой инструктор Николай не одобрил бы, да, мое погружение на 20 метров. Действительно, это так. Мы учимся слушать себя, понимать свои безопасные границы, раз. И мы учимся обязательно обеспечивать безопасность другому человеку. И если вот в этом путешествии в Таиланд, в заповедник, да, рядом с Тимофеем находился второй компетентный человек, который мог его подстраховать, это замечательно. Именно так мы и ныряем, с обязательной страховкой. Да? И внимательно слушаем себя. Вот то, чему мы учимся в процессе занятий, это внимательности и осознанности. Уходя под воду, человек вот остается так один на один с собой. Есть какой-то окружающий мир, есть система страховки, есть коллеги, есть тот, кто тебя встретит при подъеме на поверхность, но все равно вниз ты идешь один на один с собой и внимательно слушаешь свой организм, свое состояние, что с тобой происходит. И вот вырабатывается такая способность хорошо себя понимать. Вот эта внимательность к себе, к своим реакциям, она потом переходит и на отношение ко всему окружающему миру. Ну, вот такой вот интересный парадокс. Человек становится внимательным не только к себе, но и к окружающим людям. Я вось слухаю, у меня такое адчуванне, што я сижу на сеансу психолога, и мне хочется ўсё кінуць просто гэтую працу, пайсці ў басейн і запісацца на фридайвінг гэта. Дарэчы, як гэта можна зрабіць? Дзе вас знайсці? Легко. Идем в интернет, пишем клуб фридайвинга или обучение фридайвингу в Минске, энергия глубины. Находим наш сайт, там, телефон, заявка, электронная заявка для записи, прочее. Любым способом связываемся, и через 5 минут вы уже записаны на следующий курс. При себе нешта трэба, ну, мець, я не ведаю там. Да, минимально, что требуется от человека, взять купальный костюм, полотенце и тапочки для бассейна. Все остальное мы дадим человеку в процессе обучения, больше ничего с собой приносить не нужно. Супер. Нарэшце ўсё проста ў гэтай краіне. Дзякуй вялікія. Што хацела яшчэ? А ў нас, дарэчы, прыйшлі тут, нам нешта напісалі. Николаю привет, пишет Ярослава Кича. Угу. Фридайвинг и клуб «Энергия глубины» — это просто любовь с первого взгляда. Вот так. «Красное море потрясающее», пишет Ганна Вольская. Владимир Станкевич. Николаю привет, были партнерами, когда работали в банковской системе. То есть тут такие яшчэ старые коллеги. Удачи в новом направлении деятельности. И яшчэ одно поведомление от Владимира Володина. Тимофей, з днем народзіны. Тимофей, з днем народзіны. Вось, дарэчы, сёння у Тимофея народзіны, такі у нас святочны эфір. Што хацела, напэўна, напрыканцы яшчэ паразмаўляем пра тое, увогуле, наколькі складана займацца гэтай справай в нашай краіне. Основные сложности все-таки в нашей стране связаны с тем, что у нас нету доступной глубины. Да? Есть озера, но до них нужно добраться. А ныряние в озерах все-таки специфическое. Там холодно, там темно. Вот поэтому человек, ныряя под воду, погружается в обстановку, где вода имеет температуру 4 градуса, например, да, на глубине, и всплывает обратно, уже возвращается к нормальной ситуации. Вот, поэтому, конечно, комфортнее, намного комфортнее нырять в теплой воде, лететь куда-нибудь там на Красное море, лететь в какие-то другие страны, в Индийский океан. Но возможности заниматься фридайвингом в Беларуси точно есть. У нас есть классные бассейны готовы нас принимать, да, позволять нам нырять в своих водах. Есть какая-то поддержка в том плане. Есть люди-энтузиасты, кто готовы ездить по всему миру, готовы учить других людей, рассказывать, почему фридайвинг — это классно, почему в него можно влюбиться, да, и объяснять, как же погрузиться в этот мир фридайвинга. Поэтому в Беларуси в целом все хорошо. Тимофей говорил, да, ну что нету моря в Беларуси. Сел в самолет, через 3 часа ты уже где-то на море.
на Красном море, там, не знаю, в Средиземном море, чуть дольше пролетел, вот ты уже в каких-то океанах. На каких-то океанах. Очень надеемся, что границы скоро откроют, и можно будет опять путешествовать. Сябры, я таксама спадзяюся, што межы адчыняцца і мы можам зноў вандраваць, так, адпачывайце пакуль як можаце, таму што трэба ўсё ж такі набірацца новых сіл, быць мацнейшымі і крочыць наперад. У студыі для вас працавала Марыя Вайтовіч сёння. Мы размаўлялі пра фрыдайвінг. Мае госці гэта Мікалай Спіран, які адчольвае беларускую асацыяцыю фрыдайвінга і дапамагае людзям пазнаваць глыбіню ў клубе энергіі глыбіні. І таксама падарожнік і кіраўнік мінскага клуба «Дарога да мора» гэта Тимофей Атрощенко, у якога сёння дзень народзінаў і да якога можна запісацца на курс фрыдайвінг для яхтсменаў якраз ужо у наступным годзе, так? В наступном месяце, 12-го. Прыходзьце ў фрыстайл, заставайцеся на Еўрарадыё.